Білоруської Народної Республіки. А зараз пропонуємо вам короткий, невеличкий відеонарис об гэтым гістарычным факце. После 11-гадзіннага паседжання Рады Беларускай Народнай Рэспублікі большасцю галасоў пастанавіла аб тым, што Беларуская Рэспубліка абвяшчаецца незалежнаю. Акт 25 сакавіка быў рашучым пратэстам супраць падзелу Беларусі кайзераўцамі і бальшавікамі. Недзялімасць ды адзінства беларускага народу сталася галоўнай мэтай. Увесь этнічны беларускі абшар упершыню абвяшчаўся адзіною дэмакратычнай дзяржавай. Народны сакратарыят зацвердзіў дзяржаўную пячатку з выяваю пагоней. У Мінску прадугледжвалася стварыць беларускі універсітэт і беларускую калегію для падрыхтоўкі кадраў новага дзяржаўнага апарату. Наладжваліся эканамічныя і гандлёвыя сувязі ПНР з іншымі дзяржавамі. Незалежную Беларускую Народную Рэспубліку афіцыйна прызналі Арменія, Аўстрыя, Грузія, Латвія, Літва, Польшча, Турцыя, Украіна, Фінляндыя, Чэхаславакія і Эстонія. Ужо ніхто не мог заяўляць, што беларускага народа не існуе. Нават савецкія бальшавікі, якія былі вымушаны даць беларускім камуністам дазвол на стварэнне БССР. Дзень 25 сакавіка 1918 году стаўся пачаткам доўгага і пакутнага шляху да набыцця Беларуссю сапраўднай незалежнасці. І вось цяпер мы хочам запрасіць на гэту сцэну публіцыста, даследчыка, літаратурнага крытыка і гісторыка, аўтара навуковых працаў і шматлікіх артыкулаў Анатолія Михайловича Сидоревича. Добрый день, еще не вечер. Вечеру еще будет. Так, на земле я на Чачота, и где тут поблизу, недалеко от вас, славутая Світязь, земля Адама Міцкевича. Треба погаманіць было б з вами про предвестников. А чаму предвестники і нават бацькі беларускага адраджэння з'яўляюцца перш-наперш у рыма-каталіцкім асяроддзі? Пытанне вельмі дыскусійнае. Але, як казаў мой настаўнік школьны, бо каталікоў царыз найбольш прыпёр. Так. Во, бачыце, якая механіка тут. Добра, я ўжо здаецца, прызвычаіўся. Так. Чачот, Баршчэўскі, Міцкевіч. Іншыя пераймаюць эстафету, бо ніколі беларускі, ці тады казалі, русінскі дух не паміраў. Нават не гледзячы на тую паланізацыю, як адбылася ў Рэчы Паспалітых абодвух народаў. Яна трымалася, і гэта, як кажуць, пацвярджаецца ўсімі фактамі, у уніяцкім асяроддзі. І, як правіла, творцы, ці той, хто пісаў па-старабеларуску і па-новабеларуску на пачатку 19 стагоддзя, гэта былі людзі з уніяцкага асяроддзя, як святары. І такі вось, як Францішак Савіч з Паповічы. І Баброўскі Міхал, і іншыя, которые прафесары, якія вучыліся, Данілевіч, і іншыя, якія вучыліся ў Віленскім універсітэце. Праўда, якіх вельмі не любілі палякі. Але такая разам з тым рыма-католікі хутка пераймаюць гэтую эстафету, і мы бачым, што вырастае, значит, з'яўляюцца гэтыя прадвеснікі адраджэння ў рыма-каталіцкім асяроддзі. Дунін Марцінкевич, які аб'явіў сябе дударом беларускага народа. Вельмі цікавая гісторыя. Я ўсё не збіруся з'ездзіць туды, у Крупскі раён, паказаць, як з Літвы, а мы зараз знаходзімся на літоўскай земле, бо ў гістарычнай Літве. Дык вось як з Літвы, прыехаўшы ў Беларусь, туды за Бярэзіну, Дунін Марцінкевич для сябе адкрыў, што, оказывается, на Літве і на Беларусі людзі размаўляюць адной мовай, што гэта адзін народ.
І ён назваў гэты народ беларускім і сказаў, што мне ўжо лёсам наканавана быць дударом беларускага народу. І так ён выпускае кнігу «Беларускі дудар». Становіцца дударом. Але ні сацыяльны, ні палітычны ідэал Беларусі ён яшчэ не фармулюе. Ні Баршчаўскі, ні Вашчачот, ні Міцкевіч, ніхто не фармулюе сацыяльны і палітычны ідэал Беларусі. Для іх Беларусь яшчэ толькі этнаграфічнае паняцце. Нават было і такое, вы помните Александра Рыпінскага, які зноў жа напісаў брошуру пра Беларусь і марыў пра той час, калі беларускі мужик навучыцца не толькі па-польску размаўляць, але і па-польску думаць. Была і такая тэндэнцыя, адна і другая. І гэтыя дзве тэндэнцыі ўвесь час будуць тут сярод тутэйшых палякаў ці апалячаных людзей. Далей мы ідзем, але з'яўляецца першы ідэал фармулюе Кастусь Каліноўскі. Чалавек, які выпускае газету на мове свайго народа, чалавек, які змагаецца за сацыяльнае вызваленне свайго народа, але ён яшчэ бачыць Беларусь як аўтаномную адзінку ў складзе новай Рэчы Паспалітай. Праз 20 гадоў пасля Каліноўскага з'яўляюцца беларускія народнікі, роўна ў 884 годзе выпускаюць часопіс «Гоман» і фармулююць свой палітычны сацыяльны ідэал Беларусі. Вызваленне працоўнага народа, беларускага мужика і Беларусь як аўтаномная адзінка ў складзе будучай Расійскай дэмакратычнай рэспублікі. Такім чынам, чарговы этап палітычнай эвалюцыі беларускага руху. Але беларускі рух 19 стагоддзя характарызуецца перарванасцю. Каліноўскага і яго аднадумцаў знішчаюць. Разбіваюць гурткі беларускіх народнікаў. І вось роўна праз 40 год пасля смерці Каліноўскага, 40 год пасля часопіса народнікаў «Гоман», амаль роўна, у 1903 годзе маладыя людзі з Віленшчыны, Меншчыны збіраюцца на свой з'езд у Вільні і засноўваюць беларускую рэвалюцыйную грамаду. Вацлав Івановскі, Іван і Антон Луцкевічы, Фелікс Стацкевіч і так далее. І тут яны фармулююць зусім новы палітычны ідэал Беларусі. Сацыяльны ідэал той самы. Сацыяльнае разнаняволенне беларускага працоўнага народу. Работнікаў і сялян. Сялян і работнікаў. А Беларусь ім бачыцца як незалежная дэмакратычная рэспубліка. І такім чынам ідэал незалежнай дэмакратычнай рэспублікі сфармуляваны ў 1903 годзе. Гэта трэба жалезна помніць. Ён не раптам з'явіўся, не 25 сакавіка. Правда, бывают такие зигзаги у истории. На з'езд собрались, я вам сказал, молодые люди. Антону Луцкевичу 19 год. Ивану Луцкевичу 23 годки. А Вацлаву Івановскому нешта каля гэтага. Я вже не памятаю, в 83-м годзе он нарадзіўся. Так, адным словом збіраюцца маладыя людзі. Але цётка сярод іх трохі старэйшая. І вось гэтыя маладыя людзі много чытаюць і ездзяць, асабліва в Аўстра-Венгрыю. І ездзяць у Вену, у Львов, столицу украінцаў. Я тут зраблю адыход. Вот некаторыя спрабуюць маляваць адраджэнцаў нашых
будаўнікоў Беларусі як нейкіх этнаграфістаў, а дзеці хочуць у вышыванкі, даць ім пажалейцы, і вот такія, ведаеце. А гэта людзі, якія ведалі выдатна класічныя мовы, ведалі выдатна заходнія мовы, не кажучы пра польскую, рускую, украінскую, гэта і не мовы для іх былі. А так это штодзённая гаворка. Так, людзі, якія ведалі добра гісторыю, ну, адным словам, адукаваныя людзі. І ніколі ў вышыванках яны не хадзілі, і на жалейцы іграць не ўмелі. Ніводзін з іх. Дык вось, гэтыя людзі, читаючи, скажем, класічную працу Отто Бауэра «Национальное питание и социалистичная социал-демократия», робили для себе певні висновы. І в 1906 году вони трохи програму свою змінили. Ідея незалежної Білорусі доходить у тень. На порядок дня вилучається питання автономної Білорусі в складі Російської Демократичної Федеративної Республіки. Чому так? Раптом у тень ідея. І вона не касується. Це тільки у тень доходить. Справа в тим, что треба, и Луцкевич про это писал, нарастить кадры интеллигенции, будущих администраторов, чиновников, вот зараз вам на экране показывали. Так? Для этого потребна спочатку культурно-национальная автономия. А коли нарощены кадры, тогда можно уже домагаться территориальной автономии. И нарешті, коли вы научились кіраваць сваім краем, можна дамагацца і палітычнай дзяржаўнай незалежнасці. Вось што дало ім чытанне аўстрыйскіх марксістаў. І бальшавікі казалі, вельмі заўважылі, што беларуская рэвалюцыйная, потым сацыялістычная грамада запазычыла сваю нацыянальную праграму ў аўстрыйскіх марксістаў. Для того, я поминаю революцию 1904-1905-1907 году. У 6 году они уже зразумели, что с целым народом гутарку вести треба. И, почавши уже с 1903 года, Вацлав Ивановский запускает выдавецкие проекты. Першие книжки белорусские з'являються в 1903 году, а в 1906 году Вацлав Ивановский засновує сополку «Загляне сонце нашего конца». Мусить вам, тут не треба казать, какое она значение имела. Потом оно вначале в 13 году белорусское выдавецкое товариство у жніўні, калі не мыляюся, ці то в червені, тут одна спрэчка ёсць не складна, ці то две конференции партыйныя было, ці то одна. Тут документы, на жаль, не захаваліся. На одной з партыйных конференций Анна Ивановна Луцкевич выступае з прапазіцыяй стварыць партыйную газету. І вы ведаеце, што ствараецца спачатку газета «Наша доля», якая бярэ вельмі радыкальны тон і становіцца відавочна, што дзяржавы яе прыкрыюць абавязкова. І яшчэ не скончыла выходзіць, не забаранілі выпуск «Нашай долі», як браты Луцкевічы пачалі выдаваць газету «Наша Ніва». 9 гадоў яна выходзіць у Вільні без асаблівых, без такіх вострых праблем, як «Наша Ніва». Іхняя галоўная задача першая – згуртаваць беларускія сілы. Другая задача – поширить идею белорусщины на весь обшар от Белостока до Смоленска. И вот с этими культурницкими проектами Роза Люксембург казала, белорусам тяжко, бо им доводится, окромя чисто політичной працы, вести еще освітную працу. Да еще улічваючи моцный польский чинник, им доводится в эту же газетку выдавать двумя шрифтами, латинским и кирилличным. Потом они находят выйсце. Партия так развивается, что в 12 году они начинают выпускать для тоже белорусов вечернюю газету на русской мове. И в
dla tutejszych Polaków, czy to myślących siebie Polakami, Kurier Krajowy, gdzie propagandują ideę mирного życia nacji, propagandują białoruskie idee. Idzie praca. Kto wie, czym by ta praca skończyła się, kiedy nie Pierwsza Światowna wojna. I szło narощивание кадров интеллигентских, белорусских интеллигентных кадров, и шло наращивание интеллектуальной эмоции руху. Литература белорусская развивается просто как вертикальный взлет. Этнографичных и натуралистичных творов авторів 19 століття і тим ліку Францішка Богушевича з'являється висока класика в особі Янки Купали, Якуба Колоса, Максима Богдановича, Максима Гарецького, Змітрика Бядулі і десятків дрібніших письменників. У з'являється переємність покоління. Під впливом уже сталої літератури у 19-20 году под уплывом белорусской школы придут у поэзии Владимир Жилко, Владимир Дубов, Наталья Арсеньева и Макар Кравцов и інші автори. Переємність покоління. І так, переємність покоління у визволенчому руху. У визволенчий рух ідуть хлопці з Городенської губернії, Поповичі приходять. А у Раді Білоруської Народної Республіки ми бачимо 3 батюшок. Покуль что я житцеписы их не опубликовал, или они у меня уже готовы. Не только ксензы были в Раді Білоруської Народної Республіки, але и батюшки были, и Поповичи, Крачевский, Смолич, Каханович не был, ваш Середа, земляк, яким вы можете ганориться, перший старшиня Рады БНР, сын батюшки Микиты Середы Задзвеи. Микита Середа скончил Менскую духовную семинарию в 1870 году. Я еще буду писать нарис про Середу, и вам покажу и про его мать, и про его сестру. Я думаю, что докопаюсь до документа у семинарии и покажу, почему он имел 5, а почему имел 2. Так. Ось бачите, як поширяється білоруський рух, білоруський дух. А знову вертаюся, Перша Сусвітня війна. Що робити? І партія вирішає, соціалістична громада, поринамці з листов Аркадія Смолича відомо, що тітка і Луцкевичі залишаються у Відні, під німецькою окупацією будуть працювати. А ось Смолич, Івановський і інші переїдуть туди, у Росію. І вони будуть працювати у Мінську, Петрограді і інших городах. Ну, Петроград трохи пізніше називається. Так, будуть працювати там. Як вони будуть співпрацювати з іншими партіями? У липні 2015 року відбулася таємна нарада Білоруської соціалістичної громади, Бунда і Польської соціалістичної партії. Як нам взаємодійничати у цій новій ситуації? Ніхто не чекав революції. Вы ведаете, что Владимир Ильич, вождь и учитель мирового пролетариата, правда, никто не здогадывался, что он в такой роли выступает. Я мог бы рассказать вам анекдотичную ситуацию, яка была на Женевской конференции социалистичных оппозиционных партий у 1905 году. И там был представник социалистичной громади, як туди заявився товариш Ульянов Ленін. І як його хутенько Тулін змотався, побачивши, що там його, ніякої підтримки. Но ніхто не здогадався, що він вождь і учитель мирового пролетаріату. Так. І ніхто перед ним не устав. Так і оплеску йому не зробив, овацію не наладив. Так ось, навіть Ленін у 15 году, виступаючи перед молодими соціал-демократами швейцарськими, сказав: «Моє покоління, мабуть, не доживе до нової революції в Росії». І раптом революція ставилася. 3 соколіка Николай Романов відмовився від посаду.
і адбываецца вялікая рэвалюцыя. Это потым вялікай рэвалюцыі бальшавікі зрабілі свой дзяржаўны пераварот кастрычніцкай. А вялікая рэвалюцыя ў расійскім разуменні она была ў лютым здзейснена паводле старога стылю. Вы разумееце, адразу з падполля выходзіць мінскі гарадскі камітэт партыі. І Смоліч літаральна у першыя ж дні рассылае лісты ўсім беларускім дзеячам і арганізацыям, якія маюцца ў Расіі, і на з'езд. І ўжо 25 числа, літаральна праз 22 дні пасля падзення царызму, збіраецца з'езд беларускіх арганізацый у Мінску і канферэнцыя беларускай сацыялістычнай грамады. І там якраз і давяртаецца да старога палітычнага лозунгу. Расійская дэмакратычная Беларусь як аўтаномная адзінка ў расійскай дэмакратычнай федэратыўнай рэспубліцы. За гэта яны змагаюцца, яны легальныя, можна сказаць, яны нават здзяйсняюць вялікую гістарычную памылку. У чэрвені 1917 года на чарговай партыйнай канферэнцыі яны адмаўляюцца ад стварэння беларускіх нацыянальных вайсковых частак, а ўкраінцы і палякі пачалі ўжо рабіць. Настолькі яны былі лаяльныя да расійскай дэмакратыі нованароджанай. Не бачылі, мусіць, небяспекі для слабасці гэтай дэмакратыі. Ну, не будзем вінаваціць. Добра? Не будзем. І адбываецца ў кастрычніку дзяржаўны пераварот. І да ўлады прыходзяць людзі, якія ні за што не аддадуць уладу, якія не спыняцца перад кровапраліццём. Бо Ленин уже давно сформулировал это. Превращение войны империалистической в войну гражданскую. И он не спынется перед пролитцем крови своих сугромадян, суродичей. И у першыя ж дні пасля гэтага перавароту Великая Белорусская Рада, тут мінаю цэлы масіў дзейнасці ў 17 годзе, звяртаецца з ідэяй усебеларускага з'езду. Правда, ідэя усебеларускага з'езду і аўтаноміі Беларусі ўжо пранікла і па-за беларускую сацыялістычную грамаду, і па-за беларускае, такое, ну, скажем, як это сказали цяпер, сведамае асяроддзе. Оказывается, не, захоўваючы рускую мову і ўсё іншае, іншыя беларусы таксама ўжо ад этнаграфізму перайшлі да палітыкі. І ў 1917 годзе адбыўся з'езд Саветаў сялянскіх дэпутатаў. І быў створаны Всерасійскі Савет сялянскіх дэпутатаў. І дэпутаты ад Віленшчыны, ад Магілёўшчыны і Віцебшчыны, дзе былі моцныя позиции эсеров, стваряют белорусский областной комитет при Всероссийском совете селянских депутатов. И там яны таксама после большевицкого переворота выступают супраць за скликание всебелорусского съезда. Правда, яны хочуць его привести не ў Менску, а чамусьці ў Рагачове. Дзіўна буйны культурны і прамысловы цэнтр. Так, ну так я разумею. Так. І Єзеф Баронка пачынае з імі перамовы і ўрэшце рэшт дамаўляюцца, што ўсё-такі ў Менску адбудзецца з'езд, а дзеячы беларускага абласнога камітэта дамаўляюцца з Іосіфам Чугашвілі, ён жа Сталін, а в тым, што цэнтральны ўрад нават дасць грошы на правядзенне гэтага з'езду. І як гэты з'езд закончыўся, я не буду вам расказваць. Закончыўся толькі прыняццем першага пункту, што краёвая ўлада гэта з'езд вылучае ў якасці краёвай рады са свайго складу усебеларускую раду сялянскіх, салдацкіх і рабочых дэпутатаў. Не парывае сувязяў з Расіяй, Расійскай дэмакратычнай рэспублікай, і такім чынам Беларусь, ідэал аўтаномнай Беларусі ў складзе расійскай пацвярджаецца гэтым з'ездам. Цяпер многія на гэтым спекулююць, таму я вельмі прашу вас звярнуць увагу на две абставіны. Першая абставіна. Яны выказаліся за савецкую ўладу, правільна.
яны выказваюцца за савецкую ўладу. Але разуменне саветаў рознае. У бальшавікоў адно разуменне. Саветы як органы дыктатуры пролетариата. У іншых сацыялістычных партый разуменне саветаў зусім іншае. Савет як органу, якім прынамсі сацыялістычныя партыі розных народаў советуются и принимают решения. У большевиков все проекты решения, вы сами по сутности решений, принимаются в партийных комитетах, а депутаты только голосуют за. Помните, где-нибудь, когда вы в каком совете проголосовали супротив? Не помните. Никто мне про это не расскажет. Так? Вот такое кардинальное разыходжанне в разумении Советов. И дальше за автономию Беларуси в складе Российской демократичной, ключевое слово демократичной федеративной республики. Большевики разгоняют усе белорусский съезд, у студені месяцы яны разгоняют усероссийский установчий съезд. Яков Свердлов пришел туда с декларацией правов працоўна-эксплуатуемого народа, у якой нічога не говорится про недотыкальность особы, жылля, переписки, про свободу друку, сходов, слова, ну и так далее, іншие свободы. Зато мэтой ставится поднять работницкое повстание во всемирном масштабе. Мы на говоре всем буржуям мировой пожар раздуем. Так, вось гэта. А тых жыхароў Петраграда, якія выйшлі падтрымаць народных абраннікаў, ведаеце, пусцілі кулі. Але было яшчэ нейкае спадзяванне. У студзені збіраецца трэці всероссийскі з'езд Саветаў. На з'ездзе Саветаў прысутнічае ветэран савецкага будаўніцтва Тамаш Грыб. Ну, вы ведаеце, беларускі эсэр, сябар першага беларускага ўраду, заснавальнік беларускай партыі сацыялістаў-рэвалюцыянераў. Тамаш Грыб, зноў жа, я не ведаю, ці публікавала Радыё Свабода маю біяграму, вы цікавы чалавек. Хлопец з вёскі, цяперашнім Смаргонскім раёне, прыехаў у Петербург, паступіў у школу марскога ведомства, па вечарах вучачыся здаў экзамен за гімназію, паступіў у псіханевралагічны інстытут, заснаваны Владимиром Бехцером на медыцынскі факультэт, з 3-го курса пакліканы ў войска. У чэрвені 1917 года становится сябрам Центрального выканаўчага камітэта Всероссийского совета рабочих и солдатских депутатов, присутнічае як делегат на всероссийском, другим всероссийском съезде и разом с эсерами и меньшевиками. Ленин, значит, за уладу обвещает свою, и разом с іншими эсерами и меньшевиками покидает этот съезд. И он же присутничает на 3-м всероссийском съезде с Жилановичем. И они выступают и говорят про этот разгон съезда. Отказываючи оборонцам демократии, Ленин кажа: демократия – это форма организации буржуазного общества, за которую выступают предатели истинного социализма. Оказывается, белорусские социалисты, меньшевики, российские эсеры и бундовцы, ну, все они остатние социалисты, это не что меньше, как предатель истинного социализма. Истинный социализм – это большевики. Все, песня спета, правда? Демократии нема. Якая может быть автономная адзінка, Беларусь быть автономной адзінкой у складе недемократичной республики? Задамо такое питание. И белорусские деячи, якія знаходяцца ў Менску, гуртуюцца вакол беларускай сацыялістычнай, вони натуральна. Тыя, хто падтрымаў бальшавікоў, ты выйшлі ўжо з грамады. Яны стварылі ўжо свае арганізацыі. Так, натуральна, што не падтрымліваюць. І абраная усебеларускім з'ездам рада папаўняе свой склад прадстаўнікамі іншых сацыялістычных партый. Туды ўваходзяць яўрэі, рускія, палякі, літоўцы, украінцы.
Вона працює, виконавчий комітет Ради на чолі з Бородком працює в підпольних умовах. Є ще й Центральна Білоруська військова рада, якою так само працює в підпольних умовах. Діючих арестовують, вони в страшних умовах живуть. Але ось 18 на 19 лютого, ну, не дочекали. Німці 16 лютого об'являють ультиматум. Ну, кольки можна вести перемови? Ну, а ведаєте, чого большевики затягували перемови? Просто в розліку, що нарешті там на Заході, особливо в Німеччині, почнеться революція. Так, затягують. Ну, німці 16 лютого кажуть, коли не підпишете мирний договор, ми починаємо. І 18 числа лютого вони починають наступ. Большевики панічно утікають з Менську і інших городів. І не думайте, що це йшов Рейхсвер. Це йшов Ландвер, німецьке ополчення. І невеликими групами. Але ж большевики до цього часу розвалили армію. І було чим оборонятися. Головнокомандуючий Заходнього фронту, він же товариш Масніков, керівник Албукадзаха, перший давав латати з Менську. Так? Так ось, у цей час виходять з підпілля і створяється Білоруський народний комісаріат. Перший уряд Білорусі. Однак у цій першій уставній грамоті немає відказу на питання, що таке Білорусь, які її межі, який її державно-правний статус. Немає цього відказу. Спотребилося, каб немцы и большевики поделили Белоруссию берасти, каб белорусы нарешті менские белорусы утямили, что треба нечто робить. И 9 сакавіка обвящается Белорусская Народная Республика, наш перший конституційний акт. Беларусь в межах лечебной переваги белорусского народу. Беларусь демократичная, с усими правами и свободами человека, национально-персональной автономией национальных меньшинств, Беларусь с поделом улады, Рада и Народный секретариат отказаны перед Радою, Беларусь, у якой земля належить працовным, Беларусь, у якой 8-годинный рабочий день, и работники имеют право на забастовку. Яны сфармулявалі так. Але на галоўнае пытанне яны так і не адказалі. Які статус праў на Беларусі? На гэтае пытанне яны адкажуць 25 числа сакавіка, праз 14 дзён. Што тут здарылася? Мы забылі пра паднямецкую частку Беларусі, Вільню. Вот цяпер, пасля нямецкага наступу, яны Магілёў, Полацк, Віцебск, дайшлі туды немцы, сталі магчымыя контакты Вільні і Менска. Ну, не думайце, што это быў свабодны пераезд, трэба было дазвол нямецкіх вайсковых уладаў, бо чыгункі, ведаеце, у военны час знаходзяцца пад вайсковым кантролем, правда? І вось, яны прыязджаюць, там ужо 18 числа Віленская беларуская рада, яна была створана ў студзені 18 года, ужо аб'явіла дзяржаўныя адносіны з Расіяй парванымі. І браты Луцкевіча 22 сакавіка прыязджаюць у Менск, трапляюць на народны сакратарыят. Справа тым, што немцы, уварваўшыся ў Менск, першае, што забралі, скінулі беларускі сцяг з дома губернатарскага, дзе знаходзіўся народны сакратарыят, і другое, забралі касу народнага сакратарыята. Ну, там былі царскія грошы, добрыя грошы, цвёрдыя грошы. Значит, стало питання позиції в Україні. Луцкевич задає таке питання риторичне. А де ви бачили, каб нейка держава, а Україна признана вже в міжнародному плані, каб нейка держава давала частці другой держави позику. Ну, скажем, каб ваш російський губернатор попросил американского президента позику. Это правда было весело. Так? Значит, ну и поставил такое питание. Ну, він переконав народний секретаріат, що пора вже объявлять незалежность Беларуси. Справа в тым, что уже частка белорусских социалистов готовы до этого. Як не дзіўна гэта прагучыць, гэта былі Езэп Лёсік, Александр Прушынскі, Аркадь Смоліч, а Сымон Рак-Михайловскі, усе марксісты, усе сацыял-дэмакраты. А вот у народнікаў былі ваганні. У будучых беларускіх эсэраў былі ваганні.
22 числа, 23 числа отбывается радикальная смена настроев. Чым, что такое отбывается? Приходит вестка, что кайзер Вильгельм II признал незалежность Литвы. Идея белорусско-литовской державы, якая была еще некалі в головах Луцкевича, помирая. Так? Помирая. Другое. На имя Цвикевича приходит телеграмма с Берлина. Пан імперський канцлер адхіліў дэкларацыю беларускага сакратарыяту от 9 соковика, помните, другая уставная грамота, тому, что ее принятие означало вмешание в великороссийские справы. Таким чином, Німеччина не хочет признавать БНР, не хочет и лічить ее Беларусь складовой часткой России. Тим, хто любить поразважать про то, что створена обвешчена незалежность под немецкой оккупацией, все такое, я напоминаю этот документ, эту телеграмму с Берлина. Так вот, насуперек немцам, насуперек немецко-большевицкой змове у Бересці 23 числа відбувається посідження фракції. Того, як білоруські соціалісти проголосують у Раді БНР, з 19 числа Рада Всебелорусского з'їзду уже Рада БНР, залежала, ці буде Білорусь обвещена незалежною. Я вам сказал, что у социал-демократов все было нормально, а вот Макар Костевич, автор гимна «Мы выйдем с чільними родами», выступая супроть. И некоторые інші. И тут все ж таки удалось их переконать, и они приймають 23 числа подать все свои голосы у Раді БНР за незалежность Беларуси. И на 5 годин вечера, 6 годин по местному часу, 5 годин по среднеевропейским, призначается 24 числа посещение Рады БНР. Не думайте, что белорусские социалисты, маючи большесть у Раді БНР, легко, формально подняли руки и проголосовали. Дискуссия тягнулась 12 годин. Уявите, як ваш земляк Іван Середа, старшинюючи на гэтым пасяджанні, за 12 годин йому треба було, який тяжар упав на його плечі. А ці ёсць у вас вулиця Івана Середи? А за дві церква обновлена? А? Ну, Анатолія Вольного. Бойкова вулиця є. А, о, бачите. А я думав, так, значить, за дві, є церква чи нема? Нема церкви. А там же його батько служив, а там же його хрестили. Так, давайте, демократична громадськість Барановича, змагайтеся за вулицю і за увековечення. Некий камінь повинен у задвір'ї стояти. Що тут народився і тут хрестився. Так ось, уявляйте собі тяжарів, заходить сонце і приймається постанова, що Білоруська Народна Республіка об'являється незалежною. Але на гэтым ще не скончилося. Хтось пішов, свято ще добровещення. Так, люди пішли відпочивати до 12 годин, а браты Луцкевичи пошли у дом своих батьков. Там, ведаете, теперь установленный памятный знак. Где стояла их сядиба у Менску. Пошли в той дом, и Антон Луцкевич пишет проект 3-й уставной грамоты. Но этот документ вы все ведаете. Антон Луцкевич пишет этот документ. У 12 годин Рада БНР снова збирається на посещение. На гэты раз стомленый Иван Середа не старшинює, старшинює Заборонка. І під його старшинёўством Рада БНР приймає гэтую грамоту. На жаль, у нас нема черновика, але затое у нас заховався оригінал 3-й уставної грамоти, лежить у Національному архіві Республіки Білорусь, підписано народними секретарями, які обов'язалися виконувати усі положення гэтай грамоты. Гэта, кажется, не здзейсніўся акт. Вы разумеете,
Рэвалюцыя, палітыка ёсць мастацтва магчымага, а рэвалюцыя ёсць. Рэвалюцыянер пасягае на немагчымае. Да, немагчыма было тады ў тых у міжнародных умовах стварыць незалежную Украіну, хоць у яе была армія, фінансы, што хочаце было ў Украіне. Таму што Францыя была супраць. І супраць Беларусі Францыя была. Клемансо ударыў па карце і сказаў, тут будзе Расія. Так, вялікія дзяржавы краілі. Немагчыма было. Але дасягнуты першы быў ідэал. Беларусь не ў складзе Расіі. Беларусь, нават савецкая, стала фармальна незалежнай. Фармальна, кажу, не фактычна. І ў гэтай якасці яна заснавала Савецкі Саюз. І ў гэтай якасці яна ў бескулёг гэты саюз распусціла. Вот як важна было прыняць гэтую грамату. Другі тэзіс. Беларусь незалежная. Гэты ідэал дасягнуты ў 1991 годзе. Як-ніяк, а ўсё-такі в асноўным мы незалежныя. Правда, вот папу Рымскага запрасіць без згоды патрыарха Маскоўскага мы незалежныя не можам. Так? І трэці ідэал. Беларусь дэмакратычная. Я заўсёды кажу, беларуская рэвалюцыя яшчэ не завяршылася. А калі будзе рэвалюцыя, ніхто не ведае, ні адзін палітолог, ні адзін гісторык вам гэта не адкажа. У якой форме, як, на гэта ніхто вам не адкажа. Але ёсць жалезны закон гісторыі. Чалавецтва рухаецца ад несвабоды да свабоды, ад свабоды меншай да свабоды большай. І Беларусь будзе дэмакратычнай. Великое дзякуй, Анатолий Михайлович. Ви бачите, з якою цікавістю зала слухала вас. Такая тишиня была. А зараз мы эту тишиню порушим, потому что на сцену запрашаем нашего гостя, менского гостя, журналиста, поэта, барда. На сцену запрашається Змітер Бартосік. Менавіта дзякуючы гэтаму дню, гэтым адчайным людзям, якія у 1918 годзе асмеліліся абвесціць Беларусь незалежнай дзяржавай, мы сёння жывем у сваёй дзяржаве. У меня нема песен на тему Белорусской Народной Республики, на жаль. Видите, я почну прыгать. Я почну с такой змрочной, напэўна, песни, но ее вельми часто ее замовляют, и она называется «Городня 1795». Может, она не святочная, ну, пробачьте. Эта песня, присвяченная третьему поделу Речи Посполитой. Кастрычнік 1795 года, калі гэтая дзяржава спыніла сваё існаванне, у горадню зайшлі войскі под камандаваннем генерала Суворова. Вось, у меня наконт гэтага дня такая вот своя фантазія. Гэты дзень пачынаўся, як іншыя дні, пачынае ад веку прырода. Ужо збіралася сонца з'явіцца зямлі, як паўсюль і заўсёды з усходу, толькі была парушана з промнем слабым цішыня тога сумнага ранку, незвычайнай пакуль што гамонкай чужой, подрыпение войсковых фурманок. Эй, вставайте, поручик, проснуться пора. От души вас, моншер, поздравляю. Вон на западе башни, так кто городня или городня, я точно не знаю. Но не важно, а важно, что Польше конец и начало победным попойкам. Генералы пусть рвут триумфальный венец. Мы ж поделим литвинок и полек. Вам литвинка, мне полька.
Суворову крест, у него ведь крестов тех немного. Да, кому-то сегодня ласкать их принцесс, а кому и до Сибири дорога. Так они к вам и бросились с балконов и крыш в зажигательной радостной польке. Ой, боюсь от благодарных их чувств полноты, а скопят еще нас ваши польки. А, вы сегодня не в духе, поручик, пардон? И такой черт будил вас, не знаю. Так, быть может, по-вашему, зря наш поход? Так и не чужое, свое возвращаем. Вон городня стоит, или все же городня? Ну, русский наш городок позабытый. Сколько храмов латинских неплохо видать, обустроились в нем иезуиты. Ну, теперь уже времени хватит вернуть нашим братьям нормальную веру. Не забудьте еще про свободу. Вам встречались уже кассинеры. А, нашли кого вспомнить? А давайте пари, что сегодня вот прямо после восхода зазвонят в нашу честь всех церквей звонари. Честь, подаренной нами свободой, будут нам присягать этих мест сыновья и от наших штыков ждать защиты. Мы ни пяди земли этой не отдадим, она нашу кровью полита. Пусть поляки с жидами все потом переврут, слава нашим полкам обеспечена. Мы уедем, умрем, нас, возможно, убьют, но Россия тут будет навечно. Засынала городня под гуки яшчэ не зусім зразумелыя мовы. Як заўсёды на захад святло адышло, ноч прыйшла, як звычайна, з усходу. Хочу поностальгировать по 90-м годам. Может, эта песня зусім и слухаться не будем, она состарела, ну, хочется мне. Это песня 93-го года. Это «Коли я упершиню почул депутата Александра Григорьевича Лукашенко». Да, роль кіраўніка тогда выконывал Станислав Станиславович Шушкевич. Но эта песня не про них. Эта песня, и был такие техники, и он зараз знову ходить, Москва-Париж. Тады съездить в Париж по туристичному, по ней, про турфирму, коштовало $300, 300 баксей. Это была невероятная сумма, потому что средний заработок был 20-30 баксов. Вот, 10 заработков, коли не более. Зараз уже езжай не хочу. Такие мы стали все богатые опошним часом. У мітусні столичного вокзалу я убачыў твар амаль матонны, что на мне свой позірк затрымала скрозь в окно парижского вагону. Зразумеў я лёгка и імгненна то, что дети розных мы народов, и хоть у Москве сядали вы напэўна, але ж пэўна едете додому падалей от наших сумных тваров. Тягне вас до дому и до хаты, что стоит насупраць Нотр-Даму. Ну, а може и недзе на Монмартр. Вас не позабавили новиной, что ля Рус застаўся за мяжою, и что тут ужо іншая краіна, аб якой не чулі вы ніколі. Да гудка
шкада ўжо не паспець нам гомельскай пакаштаваць гарэлкі, па-траецкі прошмыгнуть прадмесці, ці паслухаць дзе Лукашенко. Тут жыццё пазбаўлена прэстыжу, кошт яго чуць болей за капейку. Тут няма ніякага Парыжу. Ёсць Парысаў горад і Вілейка. Ну і бог з ім, ёсць яшчэ хвіліна кінуць вам у купе букет мімозаў і апошні нумар нашай Нівы, паглядзець карцінкі ў дарозе. Я ж пайду зямлёй мне нарачонай, як бы не хацеў, не абмяняю. 30 год у цэнтры Рагачова, хоць на міг парыжскага бадзяння. До Парижа я за гэтыя гады так і не дабраўся, так я его і не бачыў, праляцеў над ім як фанера, вось, в літаральным сэнсе. Перасаджваўся аднойчы в аэропорце і як фанера праляцеў над Парижем. Вось. Але абсолютно не шкадую, што гэтыя все гады з 93-го года прайшлі менавіта у нашай краіне. Так что можно сказать, что песня была патриотичная. Слушайте, давайте, может, все разом заспеваем. Да? Была такая гениальная песня у Эдуарда Ханка на гениальный верш Геннадия Пураўкі. Вы, асабліва тыя, хто старэйшыя, вы павінны яе памятаць выдатна. Эдуард Ханок апошнім часам не дае нікому выконваць свае песні, скардзіцца, што яму мала грошай аўтарскіх адчысляюць. Ну, у нас, дзякуй Богу, свята бясплатнае, і ён нас не пачуе ўрэшце. Колькі б нам за жарптушкай свет не ганяцца, усё роўна прыбудзе назад у сяло, дзе ў далёкім юнацтве, у шчаслівым юнацтве на цара журавля майстравалі село, дзе ў далёкім юнацтве, у шчаслівым юнацтве на цара журавля майстравалі село. Ціха сонца за хаты старыя садзіцца, пачынаюць рабіны в садах ружавець. У сяброў па дварах сыта звоняць сыніцы, і крычыць недасяжна у небе мой журавель. У сяброў па дварах сыта звоняць сыніцы, і крычыць недасяжна в небе мой журавель. Мы ідзем па сцяжынах, на якія не вернемся. Мы брыдзем па дзіцячых сцічэлых лясах. Павуцінка ў верасе, павуцінка ў версе, павуцінка ў тваіх і ў маіх валасах. Павуцінка ў верасе, павуцінка
моих глаз.